На старым каталіцкім могільніку ёсць цікавая капліца. Тут пахаваны апошнія ўладальнікі Ракава, Мар'ян і Казімір Здзяхоўскі. Это ўвогуле былі інтэлектуалы, прафесора Віленскага, Варшаўскага універсітэту. І яны вялі перепіску з Львом Толстым. Калі нават взять полный збор твораў Льва Толстого, то там будет такой выделенный фрагмент, такая частка, которая называется «Переписка с братами Здзяхоўскімі». І таксама да іх у госці прыязджала Элаіза Ажэшка. Она такая была, пані, вы знаете, пісьменніца, кандыдат на Нобеля в свае часы, таму абыта каго яна не прыязджала, але да Здзяхоўскіх яна прыязджала з вялікай радасцю. Адразу каля сценаў капліцы Здзяхоўскіх ёсць яшчэ адна капліца, гэта ёсць капліца роду Янушкевічу. Янушкевічу это ўвогуле, знаете, это такі феномен ракаўскі, это сям'я, которая тут вельмі слаўная, вельмі вядомая. Гэта тая сям'я, з которой паходзіць і мастак вельмі вядомы Алексей Янушкевич, і скульптор Валерьян Янушкевич, там таксама доктор фізіка-матэматычных навук, там прафесура, там такія 5 братоў, все такія вельмі яркія. Ну і вот гэтыя браты паставілі сваім бацькам тут капліцу роўненька каля сцену капліцы братоў Здзяхоўскіх. Сябры, а зараз абсалютны эксклюзіў, хочу вам паказаць улачку Ракава, ну это абсалютны цэнтр, ну такой закуток, улачка, дзе захавалася старынная забудова з местачкова, таму што Ракаў у вайну вельмі моцна гарэў, і каб вот суцэльна уліцай захавалася забудова, такого Ракава абсалютна не знойдзеце. Але за выключэннем вуліцы 8 сакавіка. Давайте прогуляемся. Сябры, гляньте, якая мілата. Вот мы з вами ідзем, еще тут застаўся брук еще с польского часу, который мы вот больше за 100 годов. И вот тут слева и справа от нас таки бачится вот глухая забудова вот этих вот улицы 8 сакавіка. Вы знаете, как бы эта улочка, этот завулок, он напоминает то, что неколи тут, ну, жили гэтыя самые контрабандисты. Было такое, что на польскім баку, нягледзячы на тое, что тут проходили два фронта. Першая сусветная война под Крымом фронт стоял, і польска-савецкая вайна, тым не менш вельмі хутка запаланілі магазины і склады вот заходнім таварам тут на захадзе. А на ўсходзе, уважаючы на тое, што там была рэвалюцыя, палітыка, там вайна камунізму і так далей, ну там было все не так просто. Таму так была сітуацыя, што там было шмат які ў пазіцыях тавараў дэфіцыт, а тут тавар быў. І таму мясцовыя хлапцы, юзікі, казікі, тадзікі, янакі насілі праз граніцу гэты самы кантрабандны тавар. Прычым, што туды насілі з захада на ўсход, ну фактычна насілі все. Пачынаючы ад трикотажа, пачынаючы ад розных там, не знаю, біжутэріі, розных як бы вырабаў заходніх і заканчваецца такой экзотикай, як, напрыклад, іголкі паціфонныя, ці як, напрыклад, крэмні ад зажигалак. А с усходу на захад могли нести, что там могли нести? Футры, могли нести скуры свиные, потому что з іх рабілі падэшвы на абутак. І таксама могли возить золото. Чему? Потому что вельмі шмат было помещиков разграблено, церквы были разграблены. Вот этот весь антиквариат потиху переплывал праз границу на захад. И вот глядите картину. Вы маете працу, например, с понеделька до пятницы, але вам для счастья не хапае. И тогда в пятницу вечером вы приходите до Гирша, ті да Лейбы, ті да Шмуля, і кажеш: Шмуль, хочу аднесці контрабанду на той бок. І Шмуль туди збірае вам, як бы так сказать, пакетчик, упаковочку, і гэтую носку вы берете на плечи и понесли себе ночи с пятницы на субботу. Но контрабандисты не носили напрямую на Минск до страшно, потому что там ахова была велика, а ходили там бочком таки на Душково, на Волму, вот туда таким, такой дугой, да. И под раніцу они выходили на хутары, на малины, которые были в околицах Минска. Там яны скидывали свой товар, отрымливали, так сказать, наличку, и они в субботу отсыпались. И уже вечером, коли было что советовали нести на заход, несли тогда той товар, а коли не было что нести, ну шли тогда порожняком. И коли вы идете назад, и знову вам пошанцевало, и вас не приняла, так сказать, пограничная ахова, то вы в недельку раницы, рано-рано, вы уже в Ракове стоите, слева от вас церква, справа от вас костел, десятки магазинов, корчмы, и самое важное, самое главное, что у вас есть в кишенях то, с чым можна ў гэтыя магазины і ў гэтыя корчмы заходзіць. Сябры, а мы с вами стоим перед легендарным ракаўскім рынком. Рынок, на который еще в советские часы приезжали сюда за мясом, там свиньи купляли и так далее. Тут была такая движа-движа. Слушайте, одно из самых яскравых воспоминаний моего детства. Это когда бабуля будила нас о 3 ночи, и мы ехали у Ракова выбирать поросяты. И вот тут сярод ночи мы ходили, углядались, знаете, ліхтариками светили в эти мяшки, глядели, там поднимали уши, хвосты под хвостами, як это поросяты тяные, там есть дробненькие, тины, полненькие, нечто перебирали, выбирали, гандлявались. Ну и позднее уже як купили, довольно ехали до хаты. Але самое смешное починалось раніцей у хаті,
калі бабуля выпускала тых парасят на падлогу і узіралася ў іх ужо падрабязна пры свеце дня і пачынала охкаць, яхкаць і енчыць: а божачкі, якое на худое, якое на здохлае, а ой, яно як бы сера не так, а гэта яшчэ робяць не так, а куды дзе вы маі вочы глядзелі, а чаму ж вы там былі паўнейшыя, былі таўсцейшыя, і это ёхканне працягвала цэлы дзень. Я думаю, слухайце, так а на халеры мы ездзілі ночы, калі можна было паехаць проста ў дзень, гэта ўсё паглядзець і выбраць нармальнага на парасяты. І я да гэтай пары разумею, што тут нейкі ракаўскі сакрэчык, тут нейкая ракаўская таямнічка, чаму парасятамі гандлявалі апоўначы. Напішыце ў каментарах. А зараз, шановныя сябры, мы з вами знаходзімся на старым еврейскім могільніку. Дарэчы, ракаўскі могільнік з'яўляецца, напэўна, адным з самых вялікіх могілкаў еврейскіх, што можна пабачыць в Беларусі. Я еще згадываю тыя часы, дзе, калі гадоў, можа, 15 тому назад, тут, на этих могілках, ну, конкретно не тут, где каменні, а трошки далей, там, где вот гушчарыці, там зрабілі былі поле футбольное, вороты поставили, и тут хлопцы гэты футбол ганялі. Але, дзякуй Богу, вот волонтеры, некие еврейские организации таксама долучились до того, каб спарадкаваць эти могілкі. І вот таким чынам старыя могілкі еврейскія, яны тут зараз, ну, больш-менш задбаныя.